Нейкая неверагодная распакоўка. Саша, колькі беларускіх мастакоў, дакладней кажучы, мастакоў беларускага паходжання парыжскай школы ты ведаеш? Марк Шагал, Хаім Суцін. Сёння ў нас таксама мастак парыжскай школы беларускага паходжання. Яго завуць Якаў Балглей. Ён акурат людзей, которых ты назваў, лічыў мікробамі. Нарадзіўся ў Бресце і, як не цяжка здагадацца, быў еўреем. Все еўреі ў тыя часы хацелі з'ехаць з расійскай імперіі, таму што беднасць, пагромы, абмежаванні, бла-бла-бла, мастакі імкнуліся з'ехаць у Парыж. І ён акурат адзін з тых, хто туды з'ехаў. Гэта, Саша, карціна нападобна нечым на Еву. То бок Ева была гэта карціна нашага змагання, гэта будзе карціна нашага вяртання. Досыць проста вяртаць рэчы, звязаныя з Суціным, ці вяртаць рэчы, звязаныя з Шагалам, таму што, ведаеш, гэта добрае імя, вядомае, ты береш на ім едзеш. Калі мы спрабуем знайсці кагосьці менш вядомага, то гэта гісторыя становіцца куды больш важная, таму што мы сапраўды вяртаем імя гэтага чалавека ў беларускую грамадскую свядомасць. Ён даволі рана памёр, калі яму было 43 гады, але ён быў даволі вядомы ў сваім часе, як бы яго карціны набывалі і музеі, і адбываліся і выставы. Цяпер у Беларусі ў Бресце ёсць некалькі ягоных карцін, а нацыянальным мастацкім музеі няма, так што можа прыйдзецца вяртаць у выніку туды. Ты гатовы? Я так. Это называется «Портрет дзяўчыны», гэта акурат позні Балглей. Ставьте лайки, пишите комментарии. Дзякуй велізарным мецэнатам ініцыятывы Мальдис.